Яго называюць адным з найлепшых майстроў анімацыі ўсіх часоў. Чарговы шэдэўр Хаяо Міядзакі, рэжысёра фільма-пераможцы прэміі «Оскар» «Знесеныя прывідамі», чакае вас. Ты зарана навучылася чараваць. Прыродны баланс парушаны. Поньо, больш не вяртайся на сушу. Табе ніколі не стаць чалавекам. Заставайся тут, тут! Walt Disney прэзентуе фільм студыі Джиблі. Ніколі не бачила акіян такім. Плыві, Поньо. Што гэта? Фенаменальны мультфільм. Стужка Міядзакі зноў становіцца класікай. Рыбка Поньо. З 21 чэрвеня ў кінатэатрах. Падрабязнасці на kinokong.by.